На гэтым тыдні Александр Лукашенко падпісаў закон аб адказным абыходжанні з жывёламі. Ці зробіць гэты закон лепшым жыццё жывёлаў і людзей? Пра гэта мы пагутарым у праграме «Падзеі і каментар» на канале «Свабода Прэміум». З вами Алексей Знаткевич. І наша госця – зооактывістка Ганна Гурина, якая шмат гадоў займаецца абаронай жывёлаў. Ганна, добрый дзень. Добрый дзень. Асноўнае палажэнне гэтага закону ўступіць у сілу ад 1 студзеня 25 году, а яшчэ праз год ад 1 студзеня 26 цалкам ён уступіць у сілу. Ці можна ўвогуле сказаць, што абарона правоў жывёлаў – гэта адна з нямногіх тэмаў, якая не раз'ядноўвае людзей з рознымі палітычнымі пазіцыямі ў Беларусі? Што ўсе, так бы мовіць, хочуць, каб жывёлам было добра? Это такое цікавае пытанне. Ведаеце, мне здаецца, што зараз у нас не да жывёлаў і беларусамі, якія дэмакратычна настроеныя, і беларусамі, якія не дэмакратычна настроеныя. Мне здаецца, што проста тэма жывёлаў, яна дайшла на задні план з таго, што я ведаю тут у Польшчы, напрыклад. Усе кажуць, што ў нас так дрэнна людзям, што якія там жывёлы. І людзі не разумеюць, што гэта два бакі аднаго ж медалю. Не будзе добра жывёлам, пакуль не будзе. Будзе дрэнна людзям і наадварот. То бок гэта проста адлюстроўвае нашае грамадства стаўленне да жывёлаў. Я лічу, што проста гэтай тэмай трэба прынамсі пра гэта казаць. Трэба гэта вербалізаваць, што ёсць такая праблема. Таму гэты закон, абмеркаванне было ж грамадскае, хаця б прыцягнула ўвагу да гэтай праблемы, што ўжо добра. А на што найперш вы звярнулі ўвагу ў гэтым новым законе? Глядзіце, тут цікавае пытанне, каго ён датычыцца, таму што мой такі абшар маіх інтарэсаў – гэта бяздомныя жывёлы, якія аказаліся на вуліцах. І калі мы проста зачытаем, распаўсюджваецца дзеянне гэтага закона на жывёлу кампаньёнаў, жывёла, якая выкарыстоўваецца ў культурнай дзейнасці, у сферы фізічнай культуры і спорта, лабаратыўная жывёла і службовая жывёла. Тут нічога няма пра безнадзорных жывёлаў, таму цікава, ці гэта норма закону ногу будзе іх датычыцца. Напрыклад, калі вы здзекваеце за свайго коціка, які у вас дома, то гэта трапляе пад артыкул. Калі вы здзекваеце над коцікам, які жыве на вуліцы, гэта не трапляе пад артыкул. Проста цікава, каб юрысты гэта патлумачылі, таму што гэта важліва. У гэтым законе прапісана, што парадак адлову безнаглядных жывёлаў будзе вызначацца Саветам міністраў і таксама парадак утрымання ў прытулку безнаглядных жывёлаў будзе вызначацца Саветам міністраў. А якая сітуацыя з гэтым цяпер у Беларусі? Якія правілы дзейнічаюць, якія праблемы вы ў гэтым бачыце? Глядзіце, я жыву зараз у Польшчы, і не вельмі цесна сутыкаюся з непасрэдна адловам і адлова у тых, хто адлаўлівае, тому што валанцёры ж бегаюць, это ж такая цікавая забава, адлаві жывёліну у адлоўшчыкаў. Што я магу сказаць з свайго боку? Глядзіце, мы збіраем грошы на то, каб валантэры з сваіх сродкаў стерылізавалі, лікавалі жывёлаў. Зараз праблема з ператрымкамі, то бок валанцёры не могуць трымаць гэта жывёлах у сабе ў дамах. Прытулка ў нас дзяржаўных таксама няма. Гурскага гэта, як мы кажам, не прытулак, там, дзе яны ўтрымліваюцца. І жывёлы проста выпускаюць на вуліцу. Валантэры яго узялі, выдаткавалі нейкія сродкі, вылікавалі і выпусцілі на вуліцу. Потым прыязджае адлоў і забівае гэтую жывёлу. І глядзіце, валантэры выдаткавалі сродкі, таму што гэта не танна. Потым прыязджае адлоў, а гэта таксама нашы падаткі, таму што людзі, якія расстрэльваюць, адлаўліваюць, а потым забіваюць жывёл, гэта ж таксама кошты. І атрымліваецца, што з двух бакоў выдаткі, і гэта такое замкнутае кола. Валантэры лікуюць, потым яны забіваюць. І для мяне гэта проста абсурдная сітуацыя. Вы сказали про притулок на вулиці Гурскага ў Менску, што это не притулок. Вы маглі б патлумачыць, якія там праблемы і чаму яго нельга называць притулок? Так, валантэры ўсе кажуць, што Гурскага гэта не притулак. Притулак – гэта месца, дзе жывёла можа знаходзіцца, дзе яна можа жыць, і людзі, якія хочуць сабе ўзяць там жывёлу з прытулка, могуць прыйсці, паглядзець і яе ўзяць. Так як на Гурскага проста няма месцаў, то жывёлы там знаходзяцца пэўную колькасць дзён, а потым іх забіваюць.
Вось, таму жывёлы там не жывуць, і там антысанітарыйныя ўмовы. Канешне, цяжка там падтрымаць добрыя ўмовы, таму што там такая вялікая колькасць, і там жывёліны хварэюць. Проста яны адзін ад аднаго чапляюць всякія вірусы, і калі, напрыклад, вас там згубілася ваша жывёлінка, яна трапляе на гурскага, і вельмі вялікая верагоднасць, што яна там захварэе. Вось, нават калі вы там яе знайдзеце, і яна яшчэ не паспее трапіць пад эўтаназію, вось, вы яе забярэце, і вельмі вялікая верагоднасць, што проста яна будзе ўжо з нейкім вірусам. Вось, таму там дрэнныя ўмовы, гэта не той прытулак, які мусіць быць у еўрапейскай краіне, і яшчэ раз падкрэслю, што гэта на сродкі падаткаплацельшчыкаў. Скажыце, а вы пабачылі ў гэтым новым законе нейкія пазітыўныя змены, нешта, што дапаможа і абаронцаў жывёлаў, і ўвогуле уладальнікам жывёлаў, і самім жывёлам? Ну, не ведаю, мне цяжка знайсці нешта пазітыўнае. Адзінае пазітыўнае – гэта вось абмеркаванне гэтага самого закона і прыцягнення ўвагі. І нормы там за жорсткае абыходжанне з жывёламі, напрыклад. Але гэтыя нормы ўжо былі. У нас былі і адміністратыўныя, і ўгалоўныя артыкулы за жорсткае абыходжанне з жывёлінамі. І, напрыклад, быў недаўно такі громкі кейс, калі уладальнік перарэзаў горла свайму сабаке. Гэта пабачылі на камерах, то бок былі улікі. Гэта было ў горадзе. І суд яго апраўдаў, таму што гэта не было зроблена на вачах, гэта было ўначы, не было зроблена на вачах у дзяцей ці у іншых людзей. Так вось чалавек забіў сваю жывёлу, ёсць пацверджанне, і суд яго апраўдаў. То бок тут цікава проста, хто будзе сачыць за тым, як рэалізуецца гэты закон. Нам не хапае... Але я выбачаюся, пераб'ю. Паводле новага закону, я так разумею, што калі чалавек хоча адмовіцца, ён абавязаны будзе перадаць у прытулак. Прынамсі, норма такая ў законе запісана. То бок гэта будзе незаконна, мне здаецца, забіць. У гэтым сэнсе, можа быць, это пазітыўнае новаўвядзенне, ці гэта не новаўвядзенне? Я читала, что там про эўтаназію. Да, ты не можаш прынесці просто яго забіць, таму што вось мне надакучыла мой там пёсік. Да, давайте зробім эўтаназію. То бок ветклінікі ўжо не могуць так просто без прычын рабіць эўтаназію. Але цікава, куды занесці. Вось калі мы кажам пра канфіскацыю, напрыклад, там жывёл, да, калі там здзекаюцца, куды потым будуць трапляць гэтыя жывёлы? У нас просто няма месцаў. Калі дзяржава пабудуе прытулкі, дзе яны будуць жыць, не просто там пару дзён, а потым іх будуць забіваць, да? Калі будуць месцы, дзе яны могуць быць, ну тады добра, а так іх просто канфіскоўваць куды? Вось у мяне пытанне, дзе яны будуць утрымлівацца. А ці бачыце вы нейкія нормы, якія пагаршаюць сітуацыю, на вашу думку, і для жывёлаў, і для іх уладальнікаў? Ну, тут цікавае то, што там ёсць нормы па ўтрыманні прытулкаў, таму што у нас ёсць такія, скажем, недзяржаўныя, прыватныя прытулкі. Просто, напрыклад, вось ведаю кейсы, у вёсцы хтосьці вынаймуе там дом, і ў гэтым доме там утрымлівае сабак ці кошак. Так, гэта можа быць там вялікая колькасць, 30-50. І ў законе ёсць нормы там, да, санітарнае праветрыванне і гэтак далей. Зараз просто можа быць ціск на гэтых валантэраў, просто там сусед паскардзіцца і скажа, што мне ваняе, таму што у вас там сабакі какаюць. Окей, прыйдзе санстанцыя і, канешне же, нешта знойдзе па гэтых нормах. Ну, таму што там вельмі цяжка падтрымаць сваімі сіламі вельмі добрыя санітарныя нормы. Да? Скажем так, можа быць яшчэ ціск на валантэраў, якія вось такія трымаюць прыватныя прытулкі, але з другога боку, можа, гэта будзе датычыцца такіх, так бы мовіць, стыхійнікаў. Стыхійнікі – гэта вось тое, што вельмі распаўсюджана ў краінах, дзе няма прытулкаў, да, афіцыйных. Гэта нейкая баба Клава, якая вельмі любіць коцікаў ці сабачак, таскае іх сабе дамой, не стэрылізуе, не лікуе, проста корміць неведама чым. Яны там усе хварэюць, таму што там антисанітарыя поўная, яны там размнажаюцца, таму што яна іх не стэрылізуе. То бок сітуацыю гэта ніяк не палепшае. І вось такіх стыхійнікі могуць быць просто у цэнтры Менску, напрыклад. Да? Яны могуць стварацца вось так, ну, па вялікіх гарадах і па малых мястэчках. І можа быць, гэтыя больш жорсткія нормы будуць датычыцца гэтых стыхійнікаў, да? Будуць гэта жывёл ізымаць, але зноў пытанне куды. Вось бабча там нейкая трымае 50 коцікаў, куды гэтых 50 коцікаў забраць? Вось у мяне пытанне, ну, да, тых, хто пісаў гэты закон, да, ці будзе месца, куды гэтых жывёлаў папросту прывозіць.
Паводле новага закону таксама уладальнікі сабакаў небяспечных пародаў будуць абавязаныя прайсці спецыяльныя курсы. З вашага досведу працы ў Беларусі, наколькі гэта праблема для Беларусі, наколькі гэта праблема з небяспечнымі сабакамі, ці былі там нейкія важныя інцыдэнты? Інцыдэнты ёсць, і СМІ пра іх вельмі так актыўна піша, што дзесьці хтосьці кагось там пакусаў, і потым у людзей там сабакафобія. Гэта маё персанальнае меркаванне. Чалавек, асабліва калі ў кватэру, трымае байцоўскую ці нейкую небяспечную пароду. Гэта проста кажа о тым, што ў чалавека нейкія псіхічныя праблемы, тому што нармальны чалавек не будзе браць небяспечную пароду і жыць з ёй у горадзе. Вось і ўсё. То бок для мяне гэта просто пытанне для людзей. Не мусіць такога быць, і мусіць быць таксама да іх жорсткія патрабаванні, канешне, да небяспечных парод. Ну, і у нас у валантэраў мы наогул ставімся да пародзістых жывёл з скептыкай. Пакуль у нас столькі бездомных жывёл, мы проста лічым не этычна купляць парод. А скажыце, вось вы сказалі, што на вашу думку, на вашу асабістую думку, наўрад ці нармальны чалавек будзе трымаць байцоўскую сабаку ў горадзе. Вы б паводле закону забаранілі, замест таго, каб прымушаць тых уладальнікаў ісці на курсы, вы б забаранілі людзям увогуле трымаць, напрыклад, пітбуля ў горадзе? Ну, глядзі, пра пытанне забароны чагосьці, я б проста забарону ўсяго пачынала выводзіць вельмі паступова і хутчэй з прапагандай. Чаму? Так, каб людзі разумелі, якія рызыкі, чаму гэтай сабакі самой некамфортна жыць у кватэры. І курсы гэта плюс. Я б наогул усім, хто хоча взяць сабаку, рэкамендавала курсы кінолага. Неважна, гэта шпіц ці пітбуль. Вось, таму, канешне, за адукацыю. Пытанне, хто будзе праводзіць гэту адукацыю? Ці ёсць у нас дастаткова кінолагаў, якія спецыялізуюцца на такіх сабаках, якой якасці гэтыя будуць курсы. Вось. Але гэта проста тлумачыць самім людзям, што, слухайце, вашу самаадзнаку можна павысіць іншым спосабам, а не проста там браць сабаку вось такой пароды і пантавацца па горадзе. Закон прадугледжвае, што можна будзе часова забраць жывёліну ў гаспадара, калі ён нешта там парушае. Калі удасца стварыць месцы, куды можна будзе забраць гэтую жывёліну, на вашу думку, гэта карысны механізм? Часова забраць, потым вярнуць? Гэта як з дзецьмі. Для мяне тут такія вялікія паралелі, як мы ўзмаем у сацыяльна там не такіх, скажу, неблагополучных сямей дзяцей, часова, потым яны падумаюцца, і мы вяртаем гэтых дзяцей. Тое ж самае з сабакамі. Не, я лічу, што гэта не вельмі добрая мера. Можа толькі напугаць самого гэтага гаспадара. Калі прыйдзе міліцыя, нас усе баяцца міліцыі. Калі гэта будзе нейкі гучны кейс, ён жыве ў вёсцы, і усе аднасельчане вось гэта ўсё пабачыць, гэта такі паблік-шэймінг, што, можа, гэта спрацуе, і ён як бы адумаецца і ўжо будзе больш-менш нармальна ставіцца да свайго жывёлкі, да сваёй, ці прынамсі не возьме другую, трэцюю, чацвёртую. Што ў нас зараз адбываецца ў Беларусі? Валантэры выкупаюць, крадуць, забіраюць такіх жывёл. Праз месяц нейкі алкаш заводзіць другое шчанюка і так жа яго збівае і здзекваецца. Як проста тут налажыць на яго нейкі забарону, калі такі чалавек, проста мы яму забараняем трымаць жывёлу, калі ён там трапляе такі чорны ліст. Вось. Але пытанне, хто будзе гэта адсочваць, таму што у нас зноў няма такога зоопатруля, няма службы, няма у нас проста гэта спецыяльная мусіць быць нейкая служба, як экапаліцыя, скажем так, у Польшчы, якая будзе гэта адсочваць, ездзіць па вёсках і глядзець, што там ды як. У нас папросту няма рэсурсаў, няма людзей, няма спецыяльна вылахаваных такіх службоўцаў, хто б гэта рабіў. У новым законе даволі доўгі спіс, у якія месцы нельга ісці са сваімі жывёламі, акрамя сабак-правадыроў. На вашу думку, апраўдана, што такі доўгі спіс з'явіўся?
Ну, ён жа таксама неспроста, да, з'явіўся. Тут просто, значыцца, былі скаргі людзей. Там ж павінна, ну, разумець, адкуль гэта ўсё, адкуль растуць ногі. Калі людзі скардзяцца на жывёл у грамадскіх месцах, трэба людзям тлумачыць. Ну, гэта мусіць быць прапаганда, да, гэта мусіць быць проста тлумачэнне для людзей, што, слухайце, жывёлы гэта не антысанітарыя, а жывёлы, яны будуць яшчэ там здаравейшыя за людзей і пераносіць вірусы, да, не так, як людзі, што жывёлы там у намордніках яны нейкія небяспекі не ствараюць і гэтак далей. Я просто за тое, каб было круху людзей мяняць іх меркаванне, да, пра жывёл, таму што у нас, ну, ёсць сабакафобія, так дакладна у нас у грамадстве, што просто людзі неяк баяцца сабакаў, што зноў іх жыццячыя траўмы і так далей. Вось, можна паглядзець у Польшу, не трэба там вынаходзіць ровар, можна паглядзець на цывілізаваныя краіны, гэта ўсё адбываецца. Да, што тут сабакі ездзяць грамадскім транспартам, каты, яны заходзяць у амаль 99% кавярняў і крамаў, і гэта ўсё як бы нармальна, і не было такіх, скажем, нейкіх інцыдэнтаў. Вось. Цікава, што ў гэтым законе забаронена ісці з сабакамі ў спартовыя аб'екты, забаронена ў аб'екты грамадскага харчавання, але вось Александр Лукашенко свайго шпіца Умку носіць і ў лядовыя палацы, і па стале ён ходзіць сярод талерак з ежай. Як вам вось гэтае абыходжанне? Яно, на вашу думку, дапамагае, в прынцыпе, грамадству больш прымаць сабак у прыватнасці і жывёлаў агулам? Ці штосьці вас насцярожвае ў гэтым? У гэтым шпіцы, ну, мне здаецца, калі б у Александра Лукашенка не было гэтага шпіца, ён бы не падпісаў закон. Я думаю, што гэта ўсё ж таки плюс, што ёсць яго гэты шпіц, якім ён носіцца. Вось. Тое, што, ну, окей, як ён сабе з ім паводзіць, ну, зноў, я супраць парод, да, я супраць пародзістых жывёлаў, таму для мяне тое, што ён завёў шпіца, ну, окей, паглядзяць людзі яго там прыхільнікі, купяць себе шпіца на куфары, і гэта просто распаўсюджвае яшчэ гандаль сабакамі. Да? Ну, я супраць гэтага, таму гэта не добры прыклад, скажем так. А тое, што ён яго там ставіць на стол падчас нейкіх нават не прыватных, а афіцыйных мерапрыемстваў, ці прыходзяць з ім у спартовы аб'ект, як вы думаеце, ён будзе выконваць палажэнне гэтага закона? Ну, гэта цікава, ну, гэта такая, да, крывадушная, што я забараняю ўсім, акрамя мяне, прыходзіць да, у публічнае месца з сабакамі. Ну, паглядзім. Не, я думаю, што на яго нічога не будзе распаўсюджвацца, таму што, да, у нас не да законаў. Вось. Але, зноў-такі, я лічу, што наяўнасць гэтага шпіца, яна ўсё ж такі дала нам магчымасць, прынамсі, падпісаны гэты закон, і зноў-такі, можа, там нейкія будуць нормы потым дадавацца, і ўсё ж такі валантэры будуць неяк дыскутаваць, і гэтак далей. То бок, ну, гэта плюс. Ну і апошняе пытанне. Вы даволі доўга працавалі ў Беларусі ў сферы аховы жывёлаў, а цяпер вы ў Польшчы. Вы ўжо параўналі трохі гэтыя дзве краіны, згадалі экапаліцыю, прыватнасці. Якія яшчэ адрозненні вы бачыце у стаўленні да жывёлаў і ў сістэме рэгулявання паміж Беларусю і Польшчай? Што варта было пераняць беларусам у Польшчы і, магчыма, наадварот? Ну, зараз, напрыклад, актывісты збіраюць петыцыю, каб не трымаць сабакаў на ланцугах. Зараз норма, там, напрыклад, ланцуг не менш за там колькі-то метраў, метр-паўтара, і яны хочуць падпісаць закон, каб не трымаць жывёлу на ланцугах. Гэта вялікі плюс, таму што сабака на ланцугу жыць не можа, гэта катаванне. Але вось мне таксама цікава, калі гэта норма будзе ў Беларусі, а 99% сабакаў, якія жывуць там у вёсках, малых мясцечках, яны на ланцугах. Там у кагосьці няма плота, хтосьці не ведае, наогул, як дрэсіраваць сабаку, да, яна ж убяжыць там, пагрызе курэй, яе заб'юць. Таму вось цікава, да, перад тым, як перанімаць нейкія добрыя, да, такія, скажем, ну, захісты, то трэба проста падумаць, ну, як адукаваць людзей, як ім дапамагчы ў гэтым. Напрыклад, тое ж там чыпаванне і стэрылізацыя, я лічу, што гэта павінна субсідавацца дзяржавай, што гэта павінна быць бясплатна. Таму што кошты часам проста адпужваюць людзей. Так, калі стэрылізацыя там каштуе 400 рублёў сабаку, то глядзіце, якая там бабуля ў вёсцы будзе плаціць 400 рублёў за стэрылізацыю, і яна не разумее, навошта гэта трэба. Тое ж самае пра чыпаванне. Зараз у норме ходзіць справа о чыпаванні толькі жывёлаў
з афіцыйных так гандлёвых гэтых клубаў, гэта не значыць, што ўсе гаспадары пабегуць чыпіраваць сваіх жывёл, а варта было б зрабіць гэту бясплатную чыпаванне, каб усе маглі паставіць чып. Для чаго патрэбен гэты чып, трэба людзям патлумачыць, што гэта не там GPS. Чып патрэбен, калі згубіцца ваша жывёла, каб знайсці гаспадара. І гэта вельмі такая крутая штука, і гэта працуе, працуе ў Польшы. Тут большасць людзей яны чыпуюць сваіх жывёл, калі жывёла трапляе на вуліцу, першае, што людзі робяць, гэта везуць у ветэрынарную клініку і скануюць чып, бачыць, да каго належыць гэта жывёла. Дзякуй вам вялікі за гутарку. Дзякуй. Я нагадаю, з намі Ганна Гурына, заалагічная актывістка, якая доўгі час займаецца абаронай правоў жывёлаў. Гэта была праграма «Падзеі і каментар» на канале «Свабода Прэміум». З вамі быў Алексей Знаткевіч. Не губляйце свабоды.